Сёння я раскажу вам маю гісторыю Сергея Пясэцкага. Всё пачалося ў Бельску-Падляшскім. Мы з народным альбомам гралі ў вас канцэрты, і гэта былі адны з лепшых канцэртаў наогул. Наогул, Бельск-Падляшскі – гэта такое месца, якое дагэтуль у мяне ў душы выклікае самыя цёплыя пачуцці. Вось гэтая восень мяккая, вось гэты пах грубак, сама атмасфера такая няспешная, павольная і вельмі сяброўская. І вось пасля вельмі паспяховага канцэрта народнага альбома да нас падышоў нейкі польскі журналіст. Вельмі малады хлопец з пафарбаванымі валасамі. Ён звярнуўся да Міхала, таму што Міхал лепей за нас за ўсіх размаўляў па-польску. Гэта быў вядомы ў Польшчы на той момант, вельмі вядомы журналіст Роберт Лешчынскі, Лешчу, як мы яго называлі. Але мы яго тады не ведалі. Першыя слова, якія ён сказаў Міхалу, былі: «Ну, хлопцы, начыталіся Сергея Пясэцкага». Міхал потым казаў, што ён нават не зразумеў, пра што ідзе гаворка. Таму што, як вы ведаеце, у народным альбоме ёсць такі персанаж Пясэцкі, але гэта Казік Пясэцкі, зусім іншы чалавек. І гэта амаль трапнае супадзенне звязана з тым, што гэта прозвішча проста распаўсюджана і тут, і там. Вось. І з гэтага моманту пачалась цікаўнасць. Першы, хто прачытаў кніжкі Пясэцкага, быў сам Міхал Анемпадыстаў. І ён у захапленні пачаў нам расказваць пра гэта. Я памятаю, што ў мяне ўнутры гэта вельмі адгукнулася. Я адчуў даволі моцны рэзананс з тым, што ён расказваў. Да таго ж Міхал вельмі добра ўмее расказваць. Вы ведаеце, я сам яшчэ не мог чытаць твораў Пясэцкага, бо не ведаў польскай мовы. Але я слухаў усё гэта ў пераказе Міхала Анемпадыстава. Сеў я пісаць падкаст пра Сергея Пясэцкага і нечакана зразумеў, што ў мяне ўдома ёсць толькі расійскамоўны варыянт «Каханка вялікай мядзведзіцы». Вся моя калекцыя ягоных кніжак засталася ў Беларусі, а кніжка патрэбна мне зараз. Перакладаць з расійскай мне нават не ёмка. Вось, таму я вырашыў заскочыць у кнігарню. Загугліў, высветлілася, што ёсць 3 асобнікі ў кнігарні варшавскай, і што гэта, піша 8 хвілін, але гэта маёй хадой, напэўна, 3 хвіліны. І наколькі я разумею, гэта вось тут. І зараз я набуду кніжку і буду перакладаць ужо з польскай. Можна казаць, з арыгіналу. Кнігарня выглядае як сапраўдны помнік. Навігатар кажа, што я на месцы. Ну вось, кніжку я набыў. Гэта нейкае новае выданне з партрэтам Сергея на вокладцы. І зараз буду ў стане вам тлумачыць проста з польскай. Адчыняем кніжку на закладцы і перакладаю з польскай. Восень. Золата вісіць на дрэвах. Золото лунае ў паветры. Золото шелесціць пад нагамі. Море золота навокал. Ходзім па залатых кілімах, ці можа лепей па залатых дыванах. І сезон гэты, калі глухія ночы надоўга атуляюць зямлю, таксама называецца залатым. Ведаеце, калі я пісаў песню «Залаты сезон» для свайго праекта «Зброй золата кабеты», мне падавалася, што я такі паэтычны, што я такі рамантычны, што я знайшоў вось гэтыя словы.
Але, як высветлілася, гэта быў проста далёкі адбітак вось гэтай кніжкі. Тым не менш, у мяне там ёсць не толькі золата, але і кроў. У колерах лістоты я заўважыў і золата, і кроў. Паслухайце песню «Залаты сезон». Наступная ўзгадка пра Сергея Пясэцкага адбылася падчас нашай вандроўкі ва Францыю, таксама з народным альбомам. Так сталася, што мы трапілі ў Мезон Лафіт. Гэта прадмесце Парыжу. У Мезон Лафіт дажываў свае апошнія гады вялікі сын польскага народу Мінчук Ежы Гідройц. Мы трапілі да Ежы ў ягоную хату і мелі шчасце паразмаўляць з ім. Гэта быў апошні год ягонага жыцця. І я памятаю, што Міхал таксама узняў гэтую тэму Сергея Пясэцкага. І яны некаторы час размаўлялі пра яго. І потым Міхал яшчэ ў бусе мне расказаў, што Ежы Гідройц вельмі добра памятае гэтага чалавека. Ён кажа, што гэта быў чалавек вельмі такі строгі, моцны і уважлівы. І можна казаць, такі непахісны. Ён кажа, што ад яго сыходзіла такая сіла і непахіснасць. А што было далей? Далей былі мае ўласныя вандроўкі ў Ракаў, знаёмства з Феліксом Янушкевичем. Ну, я скажу, что Раков, до речи, в этой час его называют местечком, он был городом. Вот как не дивно, Воложин и Вянец были местечками, Раков был городом, потому что Раков имел ту колькость людей, якая по законах Польши надала ему статус города. Тому, в принципе, город Раков чим не представлявся, тому що, на самом деле, это життя городского уклада, плюс центральная дорога на Вильню. Самая короткая дорога на Вильню с Менска идет из Ракова. И вот мы стоим в доме, где улица была ранее Виленская. Тады я ўпершыню трымаў у руках вось гэтае выданне, перадваеннае выданне «Каханка Вялікай Мядзведзіцы» са штэмпелем КОПу, Корпуса охороны погранічча. Гэтую кніжку, уявіце сабе, рассылалі польскім памежнікам, каб яны маглі азнаёміцца з фактурай. Вось менавіта з гэтай кніжкі і быў зроблены першы пераклад «Каханка Вялікай Мядзведзіцы» на беларускую мову. І менавіта яго я ўпершыню прачытаў у Беларусі. Ну вось гэта легендарны ўжо асобнік кніжкі «Каханак Вялікай Мядзведзіцы». Заўсёды хацеў яго патрымаць у руках. Зараз вот маю такую магчымасць. Гэта першая кніжка, якую я прачытаў. Менавіта факсімільнае выданне на польскай мове. Але Пясэцкі для мяне пачаўся крыху раней. Я зразумеў, што Пясэцкі – это мой уласны герой. Ягоны шлях, ягонае жыццё, ягоны падыход да жыцця, ягоная філасофія вельмі блізкія для мяне, власна для мяне. І там ёсць даволі прыемныя такія для мяне яшчэ зачэпкі. Пясэцкі займаўся барацьбой, займаўся боксам. Пясэцкі граў на гітары і на мандаліне. Пясэцкі – гэта менскі крымінальны падлетак, які на сваім шляху ператварыўся ў пісьменніка, ў творчую асобу. Для мяне это вельмі блізкі персанаж. Зараз мы знаходзімся ў Ракаве. Мізансцэна нагадвае, Пясэцкі вярнуўся са сваёй кантрабандысцкай выправы, вярнуўся ў Ракаў, зарабіў грошаў, там тавар скінуў, сюды прынес таксама нейкі тавар з Расіі, з Саветаў, і зараз можа сабе ўзнагародзіць за эту даволі цяжкую працу. Можа з'есці, можа выпіць. Вось гэта рэчы досыць аўтэнтычныя, якія не мяняліся на працягу ўжо шмат гадоў. І гэты хлеб, і гэтае сала, і гуркі, і самагонка. Все гэта апісана даволі падрабязна ў ягонай кніжкі. Для мяне заўсёды было нечаканасцю. Я вельмі шмат чытаю, я такі кнігачей, запойны кнігачей. Я заўсёды ўсё жыццё чытаю. Але ніколі не было літаратуры, якая папісвала нейкія
гераічныя рэчы менавіта пра нейкіх беларусаў, людзей нашага паходжання, каб яны рабілі нейкія гераічныя учынкі і вялі гераічнае жыццё. Менавіта вось такое гераічнае, якім цікавіцца падлетак. Маімі героямі заўсёды былі амерыканскія індзейцы з Фенімора Купера, з Майн Ріда, былі мушкецёры з Дюмы, і ніколі не было такіх герояў беларускіх. І зараз, канешне, па ўзросце крышачку пазнавата граць в гэтыя гульні, але я зачапіўся ўжо за іншае. Ужо не за канкрэтныя прыгоды этого чалавека, а за ягоны жыццёвы шлях. Што было далей? Далей я пачаў сам шукаць кніжкі Сергея Пясэцкага. Натуральна, на польскай мове. Я памятаю гэтыя дзіўныя перадрукі з першых замежных выданняў, якія зрабілі ўжо ў Польшчы, ўжо у капіталістычнай незалежнай Польшчы. Яны выглядалі як нейкія рарытэты. Яны выглядалі вельмі характэрна, і ад іх сыходзіла такое цяпло. Я набыў усё, што напісаў Сергей Пясэцкі, часткова ў такім выглядзе, часткова у перавыданнях. На жаль, вся гэта калекцыя засталася ў Беларусі. Далей была стыпендыя. Я атрымаў стыпендыю Гаўда Палонія. Тэмай маёй стыпендыі было напісанне цыклу песень паводле твораў менавіта Сергея Пясэцкага. Як вядома, у мяне атрымалася нешта іншае. У мяне атрымаўся цалкам самастойны цыкл песень «Зброя золата кабеты», але сама атмасфера, яна бярэцца адтуль. І зараз я гэта яшчэ раз вельмі востра разумею. Яна ўзялася менавіта адтуль, з кніжак Пясэцкага, з восеньскага Бельску-Падляскага, з апавяданняў Міхала Анімпадыстава і з маіх уласных уражанняў. Я памятаю, як з'явілася першая песня «Залаты сезон». Я тады стаяў на мосціке, які вядзе ад вуліцы Гурнашлёнская да замка Уяздоўскага. І ў мяне з'явіліся вось гэтыя радкі. На памежжы восень, залаты сезон. Ну а далей лістапад зрывае дахі і гуляе з лісцем над слупамі ноч. Ноч хавае сцежку пад чорны парасон, зяюць дзіркі зоркі і змяншаецца адлегласць паміж намі. Я тады вельмі востра адчуваў адлегласць паміж мной і Беларусю, хаця тады яна не была такой бясконцай, як сёння. Жылі мы як каралі. Гарэлку пілі шклянкамі. Кахалі нас прыгожыя дзяўчыны. Хадзілі мы па залатым дне. Плацілі мы золатам, срэбрам, далярамі. Плацілі за ўсё. За гарэлку і за музыку. За каханне плацілі мы каханнем. За нянавісць нянавісцю. Пасля стыпендыі у мяне ўжо быў гатовы альбом, і я нават абвесціў ягоны выхад. Але з розных прычынаў нічога з гэтага не атрымалася. Але я пачаў пісаць сцэнары, і я пачаў здымаць фільмікі. Фільмікі як эпізоды будучых кліпаў, як эпізоды майго будучага серыалу. Вот их уяву гроші. Падчас стыпендыі я наведаў вялікую колькасць розных сустрэч, спатканняў, архіваў, праглядзеў неверагодную колькасць розных матэрыялаў, звязаных з асобай Пясэцкага. Увечары апрануўся тип-топ. Залажыў каштанавую камізэльку ў залатыя кветкі і павязаў фантазыйны цёмна-фіялетавы крават у ружовыя пасачкі. Гарнітур у мяне быў цёмна-сіні. Узяў тросць і выйшаў з дому. У доме спатканняў з гісторыяй была сустрэча з былымі ваярамі арміі краёвай. Менавіта з тымі, якія дзейнічалі на Віленшчыне. І я адразу ж звярнуўся да іх з гэтым пытаннем, ці памятаюць яны Сергея Пясэцкага.
І абодва сказалі мне, што так, памятаюць. Зразумела, што яны тады былі зусім маладымі хлопцамі, практычна падлеткамі, і яны самі мала ў чым удзельнічалі, але яны перадалі толькі сваё ўражанне ад гэтай асобы. І яны падкрэслілі, што ён быў вельмі незалежны, што ён амаль не падпарадковваўся ніякім загадам кіраўніцтва арміі краёвай, што ў яго па ўсіх пытаннях было ўласнае меркаванне, што ён все рабіў, все ўзважваў на сваіх уласных унутраных вагах. Што было далей? Пасля стыпендыі я пачаў дапісваць альбом і пачаў здымаць фільмікі, пачаў часцей падарожнічаць у Ракаў, хадзіць па мясцінах, па якіх хадзіў Сергей Пясэцкі. У мяне атрымалася у Беларусі зацікавіць некаторых людзей асобай Сергея Пясэцкага. Падчас сваіх здымак, вандровак у мяне атрымалася такая вялікая колькасць матэрыялаў прыгожых. Да мяне звярнулася адно выдавецтва, і я пераканаў іх перакласці хаця б «Каханка вялікай мядзведзіцы» на беларускую мову. Якое ж было маё здзіўленне, калі я ўбачыў вынік. Яны вырашылі перакласці спачатку на расейскую мову. І на вокладку папрасілі у мяне дазволу размясціць маю здымку. Вось гэтая кніжка з выявай мяне з наганам, вось яна тут са мной, у Польшчы. І гэта кніжка мае назву «Любовник большой медведицы». Я, конечно, быў абураны, я ніяк не мог ім дараваць, што яны зрабілі пераклад спачатку на расейскую. Але, як не дзіўна, у гэтага перакладу таксама быў вельмі прыгожы лёс. Я чытаў рэцэнзію, вы таксама можаце яе знайсці ў сеціве, аднаго расійскага крытыка. І ён вельмі высока ацаніў гэтую кнігу. Вось менавіта на гэтым месцы праходзіла тады беларуска-польская мяжа. Эта рэчка мае назву Манюка. Яна згадваецца ў кніжцы «Каханка вялікай мядзведзіцы». Ён параўнаў гэтую кніжку Пясэцкага з творамі Бабеля, з яго адэскім цыклам. Я ніколі не думаў пра гэта ў такім ключы, таму што Сергей Пясэцкі пісаў па-польску. І мне было цяжка ацаніць менавіта мову, ацаніць стыль, таму што маё веданне польскай мовы не такое глыбокае. Таму я не магу адчуць усе нюансы гэтай літаратуры. Але гэтае меркаванне змяніла мой уласны погляд на тое, што рабіў Сергей Пясэцкі. Гісторыя, як вы ведаеце, на гэтым не скончваецца. Вось гэтыя высілкі ўжо не толькі мяне, а шмат каго, гэта цікаўнасць, якая ўсё нарастала, прывялі да таго, што досыць стыхійна пачалі з'яўляцца пераклады кніжак. Я памятаю, Кася Камоцкая спрычынілася да перакладу кнігі «Запіскі афіцэра арміі чырвонай». Ён таксама быў выдадзены абмежаваным накладам. І, канешне, гэта тыя, хто чытаў гэтую кніжку, разумееце, што гэта быў эфект выбухнуўшай бомбы. Гэта такі жорсткі памфлет на гераічную чырвоную армію, на гэтых афіцэраў, годных расійскіх афіцэраў. Я здымаў кліпы да альбома «Зброя золата кабеты», удзельнічаў у здымках фільма «Контрабандысты» ці «Контрабанда» Белсату. Начали! Пошел! Пошел! Давай піць, садзісь, канцы. Вандраваў па Беларусі і Польшы, чытаў кніжкі Пясэцкага на польскай мове і ўжо на беларускай. І тут нечакана выбухнула наша рэвалюцыя. Все справы былі адкладзены. Мы пачалі пісаць новы альбом НРМ. І ў 21 годзе, напрыканцы 21 года, я пераехаў сюды, у Польшчу.
І першым крокам, які я тут зрабіў, я выдаў ужо гатовы альбом «Зброя золата кабеты». І нават зайграў вялізны канцэрт для ТВП Польска, які усе палякі ўбачылі на Сільвестра 22 года. Шлях ляжыць наперадзе, шлях ляжыць наперадзе. Мой інжынер Сэмі Раманян зрабіў ужо рэмікс і рэмастэрынг альбома «Зброя золата кабеты». Я ўжо пачаў рыхтаваць яго да перавыдання. І тут са мной адбыўся нечакана сапраўдны цуд. Паспрабую яго вам апісаць. Я нечакана даведаўся, што у Польшчы, у Варшаве адбудзецца перапахаванне Сергея Пясэцкага. І вось уявіце сабе, я іду да касцёла, які тут зусім недалёка ад мяне, і там стаіць труна, і ў ёй рэшткі Сергея Пясэцкага. Я зараз знаходжуся на цалкам надзвычайным мерапрыемстве. Зараз тут адбываецца адпяванне і перапахаванне аднаго з герояў маіх песень і кніжак Сергея Пясэцкага. Польшча вырашыла перавесці ягоныя парэшткі на радзіму, на ягоную другую радзіму ў Польшчу, і ён будзе пахаваны, прычым гэтае пахаванне дзяржаўнае. Як вы бачыце, тут прысутнічае вайсковая варта, і ўсё гэта вельмі ўрачыста. А у мяне унутры адчуванне нейкага цуда. Я ніколі не думаў, што атрымаецца проста дакрануцца да труны з парэшткамі Сергея Пясэцкага. І вось зараз гэты цуд здзейсніваецца са мной. Гэта адбываецца зараз у Варшаве. Я слухаю прамову святара, і ён кажа: Prowadzenie przed mszą świętą. Sergiusz Piasecki pochodził z ziemi, na której przez pokolenia mieszkali i zgodnie egzystowali ludzie różnych wyznań i narodowości. Byli to Polacy, Białorusini, Żydzi, Rosjanie i tutejsi, bez świadomości narodowej. Według dzisiejszych kryteriów byłby nazwany Białorusinem, lecz Piasecki był Polakiem, bo jest nim ten, kto się Polakiem czuje, z Polską utożsamia i jej służy. Żył i działał w czasach burzliwych, 2 wojen światowych i okresie zimnowojennego konfliktu. Miał w swoim życiu wiele twarzy, zawodów, tożsamości, dokumentów, miejsc zamieszkania. Był żołnierzem, policjantem, wywiadowcą, przemytnikiem, więźniem, pisarzem, oficerem, wreszcie emigrantem i robotnikiem. Ponad te wszystkie role, które chciał lub był zmuszony odgrywać, cenił bardzo swoje przywiązanie do wolności duchowej i osobistej, rozległych przestrzeni i podróży, ludzi z kresów wschodnich II Rzeczypospolitej, krajobrazów ziemi mińskiej i wileńskiej. Charakterystyczna cecha jego osobowości, przywiązanie do wolności w różnych formach i wolna wola do czynienia tego, co uważał za ważne dla sprawy niepodległości Polski. Narodzić się musiał oraz ugruntować jeszcze przed uwięzieniem, w czasie długich wypraw wywiadowczo-przemytniczych po sowieckiej Białorusi.
kiedy dobrze poznał zbrodnicze oblicze komunizmu. Za kratami więzień, gdzie przeszedł przemianę duchową pod wpływem lektury Biblii, ta cecha umocniła się i potem ukazała jednym z najważniejszych wektorów w jego barwnym, ale jakże trudnym życiu. Był też uparty w sprawach ważnych, a to typowa cecha ludzi pochodzących z Kresów Wschodnich. W 1920 roku walczyć musiał z bolszewikami. Następnie w latach 1939-1945 z okupantami sowieckimi i niemieckimi oraz współpracującymi z nimi kolaborantami. Walczył także piórem, już na emigracji, gdy wolnej Polski nie było, aby sprawa polska pozostawała w centrum zainteresowania mocarstw i światowej opinii publicznej. Był krytyczny wobec naiwnej polityki części środowisk emigracyjnych. Żył bardzo skromnie, utrzymując się z pracy fizycznej, co było ceną za bezkompromisowość i wierność wyznawanym wartościom. Marzył o powrocie do niepodległej Polski. W 2023 roku ówczesny prezes Instytutu Pamięci Narodowej, dr Karol Nawrocki, dziś prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, wyraził pragnienie, aby Sergiusz Piasecki został godnie upamiętniony i przyjęty w swojej ojczyźnie. Dziś ten, którego burzliwe życie prowadziło krętymi ścieżkami od upadku do panteonu zasłużonych obrońców Rzeczypospolitej i wybitnych przedstawicieli dwudziestowiecznej literatury polskiej, spocznie w stolicy wolnej Polski. Dzięki wysiłkom Instytutu Pamięci Narodowej powrócił z emigracyjnego wygnania. Ten wybitny polski pisarz i oficer Wileńskiej Armii Krajowej to dobitny przykład tego, że nawet po dramatycznych doświadczeniach można odnaleźć sens życia i pracować dla Polski. І він починає розказувати мою власну історію. Починає він її з притчі про Шаула, Саула, ці Павла, Ананія і Пана Бога. Падчас гэтай імшы мяне весь час не пакідала думка, што это нешта несапраўднае, што я ўнутры нейкага фільма пра мяне, пра Пясэцкага, пра мой праект «Зброя золата кабеты», пра ягоныя кніжкі, пра яшчэ не знятыя фільмы. Я ўвесь час адчуваў нейкую нерэальнасць таго, што адбываецца са мной. Я знаходжуся при касцёле. Толькі што вынеслі труну з парэшткамі Сергея Пясэцкага. Вось яна там у катафалку. І зараз выпраўляемся, напэўна, на могілкі. Перад тым, як накіравацца на вайсковыя могілкі, да мяне падышла жанчына з букетам кветак і сказала: «Я ведаю, што вы вельмі цікавіцеся асобай Сергея Пясэцкага. Я сама на могілкі ўжо не паспяваю, мне трэба ехаць працаваць. Не маглі бы вы ад мяне ускласці гэтыя кветкі на магілу Сергея Пясэцкага?» Я з вялікай удзячнасцю ўзяў гэтыя кветкі, і вось я набліжаюся да могілак. Я ніколі там не быў. Я быў в Повонсках на іншых могілках, дзе ляжаць таксама наши земляки, якія сталі выбітнымі дзеячамі польскай культуры, і Станіслав Манюшка, і Чеслав Неман, але ніколі не быў на вайсковых могілках. І вось я набліжаюсь да вайсковых могілак. Яшчэ адзін цікавы нюанс. Весь гэты час са мной былі 3 маладыя хлопцы з Беларусі, якія прыйшлі таксама ушанаваць памяць Сергея Пясэцкага. І, як не дзіўна, адзін з іх ведаў фактуру лепей за мяне. Ён чытаў все, што я чытаў. Ён нават некалькі разоў паправіў мяне, калі я памыліўся у прозвішчах.
таму што у мяне ўжо з галавы пачалі вылетаць гэтыя прозвішчы, я досыць даўно гэта ўсё чытаў. На жаль, гэтыя маладзёны не захацелі даваць інтэрв'ю для майго фільма. І вось я на могілках, і тут адбываецца чарговы цуд для мяне. Я бачу практычна самога Сергея Пясэцкага з партрэтам Сергея Пясэцкага. Гэта ягоны сын. Я ведаў пра тое, што ў яго ёсць сын, я ведаў, што ў яго ёсць унучка, але я ніколі не думаў, што я проста смагу з імі паразмаўляць, што я смагу да іх дакрануцца. І вось цырымонія, пан прэзідэнт Польшчы, і вось над труной Сергея Пясэцкага адбываецца чарговы цуд. Я стаю в атачэнні аховы. Там недзе наверсе лётае гелікоптер с аховай. І прэзідэнт Польшчы расказвае ўсім вось гэтую самую гісторыю, якую я лічыў маёй гісторыяй. Я так шмат разоў расказваў гэтую гісторыю сваім сябрам, што я ўжо нацёр мазоль на сваім языку. Я прывяду вам прамову прэзідэнта цалкам. Szaweł starców dyszał rządzą nienawiść do uczniów pańskich i siał grozy. I do Damaszku poszedł po to, aby uczniów pańskich ścigać. Pojawił się przed nim Pan i zadał mu pytanie, czemu mnie prześladujesz? Szaweł na 3 dni stracił wzrok, nie jadł i nie pił, aż przyszedł w Damaszku do niego Ananiasz, natchnięty rozmową z Panem i ściągnął łuski z jego oczu. Ananiasz sam nie mógł zrozumieć, nie mógł pojąć, jak ten, który siał grozę, zyskał dobro od samego Pana. A Pan powiedział Ananiaszowi, Szaweł będzie moim narzędziem. Wybrał go jako swoje narzędzie wtedy, gdy Szaweł wciąż siał grozę. Sergiusz Piasecki jako nastolatek poznał istotę bolszewizmu i systemu komunistycznego w czasie rewolucji bolszewickiej. Wiedział, że to system antywartości, zła, kłamstwa, pogardy do drugiego człowieka i swojego zdania nie zmienił aż do swojej śmierci. Wiedział, czym jest bolszewizm, więc w roku 1920 wziął udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Bronił Rzeczpospolitej przed bolszewikami. Później spotkał go los człowieka rozbrojonego, co zresztą pięknie opisał w jednej ze swoich powieści. Tak niesione indywidualne doświadczenie i żywot człowieka rozbrojonego doprowadziły Sergiusza do pierwszego upadku. Ale naprzeciw wyszedł oddział 2 Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, chcący wykorzystać jego wyjątkowe talenty. Został oficerem polskiego wywiadu wojskowego, żołnierzem polskiego wywiadu wojskowego i jak pisali jego zwierzchnicy, był brawurowy, odważny, potrafił na polsko-sowieckim pograniczu wykonywać swoje zadania dla wolnej Rzeczpospolitej. Ale przyszedł drugi i Sergiusz Piasecki stał się przestępcą, kryminalistą. Jako taki przestępca i kryminalista został skazany, choć jak pisał jeden z jego mecenasów, działacz Polskiej Partii Socjalistycznej Adam Dragier, on nigdy nie wyglądał jak złodziej czy bandyta i tak się nie zachowywał, ale raczej jak XVII-wieczny awanturnik zabłąkany we współczesne czasy. Dostał wyrok śmierci, zamieniony później na 15 lat więzienia i trafił do najsurowszego zakładu karnego w II Rzeczpospolitej w Świętym Krzyżu. I tam przyszedł Damaszek.
Damaszek Sergiusza Piaseckiego, który czytał Pismo Święte, nauczył się pięknego literackiego języka polskiego na skrawkach papieru. Napisał najpierw powieść Piąty etap, a potem Kochanka Wielkiej Niedźwiedzicy, który dał mu wolność. Kochanka Wielkiej Niedźwiedzicy, która to książka w roku 1937 była najbardziej poczytną książką w Rzeczpospolitej. Z więzienia wyszedł, stał się na 2 lata częścią artystycznej socjety II Rzeczpospolitej, ale to nie sprawiło, że gdy w roku 1939 przyszło Rzeczpospolitej bronić, to Sergiusz Piasecki był tam, gdzie być powinien. Jako ochotnik do Wojska Polskiego bronił granic Rzeczpospolitej w roku 1939. A w czasie całej II wojny światowej był częścią największej podziemnej armii świata, Armii Krajowej, wykonując wyroki śmierci na zdrajcach, na kolaborantach, na prawdziwych kryminalistach, którzy chcieli zniszczyć do końca Rzeczpospolitą. Zabierał życie tym, którzy chcieli zniszczyć jego ojczyznę, ale dał też w tym czasie życie swojemu synowi, Władysławowi Tomaszewiczowi, którego serdecznie witam i któremu dziękuję za tę zgodę, aby nasz bohater spoczął na polskiej ziemi. W czasie II wojny światowej Sergiusz Piasecki dał także drugie życie Józefowi Mackiewiczowi, decydując się na to, że nie wykona wyroku na tym wielkim poecie, artyście, myślicielu i antykomuniście. To tylko człowiek o takiej systematyce psychologicznej, o takim doświadczeniu, o tak wielkiej intuicji i inteligencji emocjonalnej, jak Sergiusz Piasecki, mógł dokonać takiej decyzji i dać żyć Józefowi Mackiewiczowi, za co także Rzeczpospolita jest mu dzisiaj bardzo wdzięczna. W roku 1944 i 1945, tak, Sergiusz Piasecki wiedział, że zło komunizmu zabierze nie tylko Wilno, ale zabierze całą Polskę i część Europy. Dlatego z przymusu zdecydował się na emigrację, zostając jednym z najwybitniejszych polskich emigracyjnych pisarzy, piszącym o istocie systemu komunistycznego, przestrzegającym całą Europę zachodnią przed tym, czym w istocie jest system komunistyczny. Znów z odwagą, brawurą. W tym czasie to nie broń, nie pistolet była jego bronią, ale właśnie pióro i sprawność opisu tego, czym jest system komunistyczny. Walczyli więc z nim i popucznicy, i konformiści, którzy dla swojej kariery gotowi byli do poświęcenia wolności Rzeczpospolitej, a on trwał w swoim przekonaniu o istocie wolnej Rzeczpospolitej i o istocie systemu komunistycznego, który Polskę chciał zniszczyć. Dlatego żył w wielkiej skromności. Żył w wielkiej skromności, gdy zmarł w roku 1964. Pogrzeb Sergiusza Piaseckiego był także bardzo skromny. Wzięło w nim udział niewiele osób i został w Hastings w Wielkiej Brytanii na kolejne dekady. Tego z głębi serca jeszcze raz dziękuję panu Władysławowi, pani Ewie, wnuczce Sergiusza Piaseckiego, całej rodzinie. Dziękuję Instytutowi Pamięci Narodowej, Adamowi Siwkowi, Joannie Sulej-Piskosz, Marcinowi Marczakowi, profesorowi Baldusowi, ale także naszym patriotom, drodzy Państwo, z Wielkiej Brytanii, Tomaszowi Muskusowi i Bartoszowi Piaseckiemu, którzy upomnieli się o naszego wielkiego bohatera i o to, aby właśnie dziś powrócił do Polski. Bo my dziś bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy i życiorysu, i literatury Sergiusza Piaseckiego. Po to, aby mówić prawdę o bolszewizmie, o systemie komunistycznym, o tym, jakim zagrożeniem dla Polski i dla całej Europy jest postsowiecka, neoimperialna Rosja.
Po to Ciebie, nasz mistrzu, potrzebujemy tutaj i dlatego tak gorąco Cię witamy jako bohatera polskiej wolności i polskiej literatury. Bo chcemy, byś był z nami i mówił prawdę o nas samych. Drodzy Państwo, Sergiusz Piasecki, jego skomplikowana, pełna upadku, pełna zwycięstw, piękna droga. Jego życiorys ma jeszcze jedno zadanie do wykonania. Są z nami więźniowie, są z nami i być może oglądają nas osoby, które są w procesie resocjalizacji, na które państwo polskie każdego roku łoży potężne środki finansowe. Chcę też zwrócić się do was. Spójrzcie na Sergiusza Piaseckiego, którego Rzeczpospolita żegna z wielkimi honorami, ogromnym szacunkiem jako narodowego bohatera, którego droga była kręta i skomplikowana. Tak, Pan Bóg i Rzeczpospolita Polska czeka na wasz Damaszek, na waszą metanoję i na waszą zmianę. Potrzebujemy waszego zaangażowania i waszego poświęcenia czasu na piękną literaturę Sergiusza Piaseckiego. Niech żyje nasz wielki bohater, niech spoczywa w pokoju, niech żyje wolna, niepodległa Rzeczpospolita. Dziękuję. Президент Польши Кароль Навроцкі пачаў сваю прамову з той самай біблейскай прытчы, якую я ўжо чуў у касцёле падчас імшы. Я не атрымаў такога рэлігійнага выхавання, як каталікі ў Польшчы, таму для мяне некаторыя рэчы былі незразумелымі і цьмянымі. Напрыклад, я нават не разумеў слова «дамашек», я не разумеў слова «метаноя». Дзякуючы таму, што я зараз записываю гэты падкаст, я вывучыў гэтыя словы і зараз вам патлумачу, што яны значаць. Дамаск в гэтай прытчы – гэта тое месца, дзе адбылося перараджэнне Шауля Саула у Паўла, дзе ён з сілаў цкавання хрысціянаў ператварыўся в аднаго з самых галоўных апосталаў хрысціянства. І вось сімвалам гэтага перараджэння духоўнага, гэтай структурнай змены і з'яўляецца Дамаск. У прамове прэзідэнта Дамашек. Метаноя – гэта грэцкае слова, якое значыць менавіта гэта. Перараджэнне, пераструктураванне. Зараз гэта рэлігійны тэрмін, але здаецца, гэта проста грэцкае слова, якім я збіраюся далей карыстацца. І вам прапаную зрабіць тое ж самае. Адразу пасля прамовы прэзідэнта труна была апушчана ў зямлю. У тое месца, дзе яна, напэўна, будзе ўжо ляжаць назаўжды. Прыгрымеў салют, вайсковая адзінка зрабіла трохкратны залп у гонар нашага пісьменніка, нашага земляка. Яны ўшанавалі ягоную памяць. Oddział do salwy honorowej trzeba. Salwą! Salwą! Salwą!
і я меў магчымасць яшчэ паразмаўляць з сынам Сергея Пясэцкага, перакінуцца літаральна некалькімі словамі і з маімі аднадумцамі. Некаторая колькасць гэтых людзей таксама прыйшлі. Dużo zdrowia. Również dziękuję, dziękuję. Piękną koszulkę. Прыйшлі на гэтае пахаванне. Што яшчэ магу дадаць? Для мяне вельмі натхняючым было тое, што з Англіі, з Гастингсу быў перавезен надгробны камень, вялізны белы мармуровы камень, на якім побач з імем пісьменніка былі выбіты 7 зорак Вялікай Мядзведзіцы. Ён быў цалкам адноўлены, як сказаў ягоны сын, што гэта было адной з галоўных умоваў, каб ён даў згоду на перапахаванне, што будзе перавезены гэты камень, які стаяў над гробам Сергея Пясэцкага у Вялікай Брытаніі. Зараз гэты камень знаходзіцца над ягоным гробам на вайсковых могілках у Варшаве, у Павонсках. Спадзяюся, цуд, звязаны з перапахаваннем Сергея Пясэцкага, яшчэ не скончаны. Нас яшчэ чакаюць неспадзяванкі. Я думаю, што мы яшчэ ўбачым і новае кіно, і новыя перавыданні, і я, напэўна, напишу яшчэ некалькі новых песень, і, магчыма, на польскай мове. А на гэтым я буду з вами развітвацца. ДПБЧ.